Ноу-хау для беларусаў і практыка, якая ўжо прыжылася ў краінах-суседках, біяметрычныя дакументы і ID-карты, якія сведчаць асобу. Кожны з двух дакументаў мае пэўнае прызначэнне. Пластикавая смарт-карта з інтэгральнай мікрасхемай – альтэрнатыва папяроваму пашпарту. Перш за ўсё, яна будзе афіцыйна сведчыць асобу грамадзяніна Рэспублікі Беларусь унутры краіны. Знешне новы дакумент падобны на вадзіцельскае пасведчанне. Картка кампактная, абаронена ад пашкоджанняў, падробкі і, галоўнае, несанкцыянаванага доступу да асабістай інфармацыі. Другі не менш важны біяметрычны пашпарт разлічаны для выезду з Беларусі і уезду ў краіну. Ён падобны на сённяшнюю пашпартную кніжку, але толькі на першы погляд. Усе галоўныя пазнакі. Пасведчанні аб шлюбе, нараджэнні дзяцей будуць выключна ў электронным выглядзе. Точно такая же синяя книжечка, только первая и последняя страница там заламинирована особым способом. И там будут тоже зашиты основные биометрические данные, включая отпечатки пальца владельца данного документа. Ну, к слову сказать, что и здесь они есть, но для того, чтобы гражданину изготовить документ биометрический для выезда за границу, ему надо будет сначала сделать идентификационную карту. Без идентификационной карты, конечно же, он новый документ этот не изготовит. У падраздзяленнях па грамадзянстве і міграцыі Брэста ўжо з'явіліся спецыяльныя установкі для аператыўнага фота, адбіткаў пальцаў і ідэнтыфікацыйнага подпісу. Новае абсталяванне дапаможа ў замене старых дакументаў на сучасныя, універсальныя. Фотографирование, оформление документов – это будет уже непосредственно в подразделении по гражданству и миграции. Свидетельство о рождении, свидетельство о браке, паспорт. Ну и госпошлина, либо человек будет оплачивать на месте через ЕРП посредством банковских услуг. Наплыў жадаючых змяніць пашпарт, пачынаючы з 5 студзеня, чаканы. У падраздзяленнях па грамадзянстве і міграцыі да яго гатовы. Каб аптымізаваць працу, тут плануюць укараніць сістэму электроннай чаргі. Вырабляць дакументы будуць у тэрміны 5, 15 і 21 працоўны дзень. Конечно же, определенная часть людей пожелает быть, скажем так, впереди планеты всей и в первых рядах получить соответствующие документы. Хотя, к слову говоря, те документы, которые есть на сегодняшний день на руках у гражданина, они будут действовать ровно столько, сколько в них указано. То есть, если паспорт выдан до 100 лет, к примеру, то пенсионеру не обязательно идти его менять. Змена дакументаў – пытанне, якое трывае. Хаця універсальнасць новых пашпартаў відавочная. З імі лягчэй атрымаць цэлы комплекс дзяржаўных паслуг. Чалавек з дапамогай электроннага лічбавага подпісу зможа засведчыць асобу ў розных дзяржаўных органах і атрымаць паслугу дыстанцыйна, не патраціўшы час на непасрэдны зварот. Софія Бережная, Тыгран Акапян, тэлерадыёкампанія «Брэст».